Привітання, дорогенькі! З вами Зух Дімич, і сьогодні я починаю новий сезон своїх інтерв'ю. З-за коронавірусу і застаття, на жаль, вельми давно нічого не виходило, менавіта ў гэтым жанры. Сьогодні ми будемо говорити о многом, але тільки зовсім криху закранем політику, тому що її зараз багато, і це важна частка життя, але часом треба дати відпочити своєму мозку. І так, сьогодні у мене на гутарцы Ян Мельніцкі. Я його ведаю як мастака, вельмі файныя паштоўкі, мапы, календары малюе. А як бы представили себе вы сами? Ну, тяжко так себе представлять. Ну, творчий человек, так бы я себе представил, потому что это все, чем я занимаюсь, это все можно одним словом азначыць, гэта творчасць. Творчасць мастацкая, творчасць спеўная, творчасць экскурсійная. У мяне ўжо даўно няма грані паміж творчасцю і жыццём такім вось, якім могуць жыць іншыя людзі, таму што ў мяне ўсё звязана з творчасцю ў той ці іншай ступені. І можна так сказаць, што ўжо наколькі я сябе памятаю, столькі я з чымсьці быў дазвязаны. Нават калі я не быў звязаны з творчасцю ў пэўныя перыяды жыцця, калі праца была не зусім творчая, гэта дзяржпраца, хоць мяне ўпэўнівалі, што гэта вельмі творчая праца. А калі не секрет, дзе это было? Гэта было Міністэрства юстыцыі. Вот так вот. Так. Я быў вядучым спецыялістам аднаго ўпраўлення, якая займалася прававой экспертызай актаў дзяржаўных органаў кіравання, якія распаўсюджвалі сваю дзейнасць на няпэўнае кола людзей. Вось. І наша ўпраўленне займалася тым, што мы правяралі дакументы, якія выдаваліся нашымі міністэрствамі, аблвыканкамамі, райвыканкамамі на то, наколькі яны адпавядаюць заканадаўству дзеючаму, не супярэчыць яму, не супярэчыць цэламу шэрагу і міжнародных дамоваў, і ці маюць яны ўвогуле права на жыццё. Вось такая сугуба юрыдычная, сугуба строгая, сугуба такая вось, што здавалася б творчасці ніякай не можа быць, але менавіта тады, я лічу, у мяне ўзніклі першыя ідэі і першыя ўжо, так бы мовіць, фізічныя рэалізацыі на матэрыяльных носьбітаў паштовак, якім вось я дагэтуль займаюся. Вось, і трэба адзначыць, вось тут уже было сказана пра склаўшуюся палітычную абстаноўку зараз, сітуацыю. Вось, ну, давайте раз так, я вось менавіта з дзяржпрацы і сышоў. Менавіта таму, чаму зараз некаторыя сыходзяць. Вось. А які это, калі не секрет, год быў? Гэта я працаваў з 2001 по канец 2006. Вот так. Ну, это подтверждает ту самую штуку, гэта подтверждае тую самую штуку, што ўсё, што зараз адбываецца, яно было раней. Заўсёды. Яно было заўсёды, просто тады, можа, не столькі ўвагі гэтаму надзялялася. Можа, не так гэта было, не тое, што актуальна, ну, не такіх памераў гэта ўсё. Як зараз. Зараз оно просто сабралася все до свайго максімуму, до свайго апагея. Так, але гэта было і 10 гадоў, і 15 гадоў. Вось, і трэба было на нейкім пэўным этапе вызначацца. Ці вось гэта навакольная абстаноўка цябе проста перамоліць пад сябе. Ці ты, як я тады яшчэ казаў, захварэеш духоўным артрытам, таму што сістэма, яна ці пад сябе падрабляе чалавека, ці чалавек рана ці пазней зыходзіць. Хтосьці раней, хтосьці пазней. Вось, я вось з 2001 па 2007 год прапрацаваў і потым вырашыў, што трэба нешта ў жыцці мяняць. Вось, і вырашыў цалкам заняцца на творчасці, каб ужо нішто, не то, чтоб не адцягвала, ну, але каб я вырашыў, што лепей будзе для дзяржаўнай пасады, калі я яе кіну, ну, калі я з ёй спынюся, ну, і дам шлях іншым.
тым, хто можа будзе далей сваю кар'еру будаваць, таму што усе тыя, хто быў з маіх паплечнікаў па ўпраўленні, па аддзеле, па ўвогуле, яны там і засталіся. Там і засталіся, толькі ў іншыя месцы пераходзілі працы, я потым з імі сустракаўся, але з тымі, з кім я размаўляў, яны вельмі, так бы мовіць, станоўча адносілись да майго кроку. Вось менавіта з супрацоўнікаў, таму што калі я камусьці казаў, напрыклад, са знаёмых, там сяброў, ну, не сяброў, сябры разумелі, сябры яны звычайна заўсёды разумеюць, таму мы іх, мусіць, і называем сябрамі. Ну, само собой. Вось, а калі там людзям, з якімі я не вельмі добра быў знаёмы, але такія былі нейкія прыяцельскія стасункі, казаў, што я звольнюся з міністэрства. В наших уявлении наших людей это яйка, які капец. Яны казалі, ты што, вар'ят? Некаторыя казалі, ну, мы ведалі, што ў жыцці дзівосы з'яўляюцца, здзейсняюцца, але мы звычайна пра іх там... Где-то там чулі ці чыталі. Па тэлевізары ў нейкай перадачы, там, а вось мы зараз глядзім. Ну, не, на самой справе жыццё чалавека, яно непрадказальна і рознае можа здарацца. Вось, я атрымоўваў калісьці адукацыю юрыдычную, таму вось я нейкі час свайго жыцця ў гэтым галіне працаваў, але гэта мяне не адцягвала ад творчасці. А потым рашылі так. А потым уже вырашыў, А чым канкрэтна вы занялись вот менавіта, як толькі сышлі з этой пасады? Першае, што стала асновай вашего творчага захаплення? Першае, гэта, безумоўна, стала экскурсійнай дзейнасць. Не маляваннем. Маляванне, яно было дагэтуль. Яшчэ з дзяцінства, з самых першых крокаў, калі яшчэ такія ў кожнага чалавека дзіцячыя малюнкі, яны, мусіць, не вельмі адрозніваюцца адзін ад аднаго, калі дзіцёнак малюе там у 2, у 3, у 4 гады. Вось, потым это ўсё працягвалася ў розных ізастудыях, потым у мастацкай школе. Вось мастацкую школу я, прынамсі, вельмі ганаруся, што яшчэ застаў тыя часы сканчання, калі мне выдадзены быў дыплом аб сканчанні з гербам пагоня. Вось, і маім дарадцам дыпломнай працы, я памятаю, маляваў графічную Грунвальдскую бітву. Быў знакаміты мастак Яўген Кулік, які, прынамсі, быў адным з распрацоўшчыкаў герба пагоня таго варыянта, які мы зараз яго ведаем, пачатку 90-х гадоў. Сучасны, так. Вось ён быў адным з распрацоўшчыкаў. Я яму задаваў пытанне, спадар Яўген, а чаму там у вершніка шалом такі, чаму там не такі, як у нашых суседзяў літувісаў, чаму там у іх пёркі ёсць, а у нас такі даволі аскетычны шалом. Чаму так? Чаму? Ён усё гэта распавядаў, вось, і ён мне вельмі шмат добрых парадаў даваў. Да таго ж, мне вельмі шмат яшчэ на этапе майго навучання ў мастацкай школе добрых парадаў даваў Рыгор Сітніца. Ён да недаўняга часу быў старшынёй Саюза беларускіх мастакоў. Вось, і спадар Яўген Кулік і Рыгор Сітніца, яны былі ў нас у гасцях, у маіх бацькоў, мы з імі размаўлялі. Бывала так, што нават да раніцы сядзелі вось з спадаром Яўгенам, ён казаў усё сваё бачанне таго, што вось на што ён разлічваў. Я вельмі шкадую, што ён не дажыў да нашых вось цяперашніх часоў, таму што нават калі б ён убачыў тое, што зараз адбываецца, хаця хтосьці кажа, што гэта яшчэ ў нас зараз сітуацыя не вызначаная, што гэта яшчэ, але нават калі б вось напрыканцы 80-х, у пачатку 90-х, ну, тады, прынамсі, быў уздым гэтага ўсяго, але вось ужо напрыканцы 90-х, калі б вось тыя, каго, на жаль, няма нават створцу зараз з намі, яны даведаліся, што вось гэта будзе так, як яно зараз адбываецца, яны б, я лічу, вельмі усцешыліся. Вось, і таму я ў нейкай ступені сваімі малюнкамі, сваёй творчасцю, выкарыстоўваючы іх парады, якія яны мне калісьці давалі, вось, лічу, што вось калі я штосьці малюю, то я ў тым ліку і іх неяк... Працягваеце іх жыццё ў сучаснасць, можна так сказаць. Ну, вось у нейкай такой незначнай ступеньцы, прыступцы, вось... Ну, чаму незначнай? Магчыма, все-таки не такой незначнай, як падаецца. Можа, але тут такая вось ёсць нюанс, калі увесь час жывеш такім жыццём творчым,
то няма кропкі вось такой, што больш значнае, а што менш значнае. Напрыклад, калі я праважу экскурсію для кагосьці, мы кудысьці едзем з вялікай групай, з вялікай, з малой, штосьці распавядаеш, глядзіш на нейкія адметнасці, удзельнічаеш у розных сітуацыях імправізаваных, калі нейкія так званыя анімацыі гістарычныя рознымі удзельнікамі гістарычных клубаў, якія аднаўляюць вось гэтыя ўсе традыцыі ў наш час. Глядзіш на рэакцыю людзей, і калі яны напрыканцы кажуць, што у нас за год ці за два гэта вось самы такі адметны дзень, што вось мы, можа, яго не ведаем колькі год, але будзем яго памятаць. Это прыемна, конечно. Гэта прыемна, а потом думаеш, а ў мяне заўтра зноў такі дзень і паслязаўтра. Ну так вы ж... Так. Ваша задача, як я бачу, дарыць радасць людзям. У нейкай ступені так, таму што... Застаецца як-то і сабе час ад часу знаходзіць, як падарыць радасць. І это складаней. Это складаней. Я памятаю, як я вось быў з групай экскурсаводаў, не з групай тых, хто слухае, а я экскурсавод і іншыя экскурсаводы, мы былі ў Купалаўскім тэатры. Вось, і нам экскурсію экскурсаводам па Купалаўскім тэатры праводзіў Віктор Манаеў, знамениты наш знакаміты народны артыст Беларусі Віктор Манаеў, і ён казаў, што вось нам экскурсаводам, ён казаў, што у нас вельмі цяжкая праца, хаця і актор ён выклікае эмоцыю у гледача, і мы, экскурсаводы, выклікаем эмоцыю у гледача. Але якое адрозненне, вось, напрыклад, акторскага майстра сцэны ад экскурсавода? Актор, ён фактычна не бачыць гледача. У мяне былі знаёмыя з тэатра музычнай камедыі і з іншых тэатраў, якія кажуць, што мы знаходзімся ў вобразе, і там, дзе глядач, мы бачым цемру. Ось пляма святла – гэта сцэна, на якой мы... Это цяжэй значна. А там хто там, мы не бачым, твараў нікога не бачым. Экскурсаводы, яны заўсёды знаходзяцца ў непасрэдным кантакце. І можа нават... у большым, чым акторы, таму што непасрэдны кантакт з вялікай групай, ён патрабуе не меншых высілкаў. Это патрабуе нават і большых высілкаў. Я некалі быў ІП, і я ведаю, што такое працаваць, як у нас называлася, з канчатковым спажыўцом тваёй паслугі. Это далёка не кожны вытрымліваў у прынцыпе псіхалагічна. Таму што людзі є вельмі розныя. А от цікава, вы сваю самую першую экскурсію, якую вы праводзілі, памятаеце? Цяжка сказаць, таму што я заўсёды нешта камусьці распавядаў. Ось у дзецкім садку я штосьці распавядаў. У школе я распавядаў. Я распавядаў пра свае вандроўкі, таму што я вандраваць пачаў вельмі у малым узросце. Тады гэта быў Савецкі Саюз, па ўсім Саюзе розныя былі нагоды, з кім, па якіх прычынах, але я ўвесь час вандраваў, а потым распавядаў. Ось дзе я быў, што я бачу, якія гэта эмоцыі выклікала. І калі я бачу, што гэта людзям цікава, мне складвалася ўражанне, што яны там таксама пабывалі, як і я. Вось наколькі я быў здольны, я ім шляхам стварэння візуальных нейкіх вобразаў, нейкім такім апісальным характарам. Пагружаў іх в эту абстаноўку. Пагружаў, так, і потым распавядаў сябрам, якія прыязджалі аднекуль, і пра Менск распавядаў, і пра іншыя мясціны. Вось, таму, калі была вось такая першая экскурсія, я ўжо і не памятаю. Цяжка вызначыцца. Ну, я думаю, што гэта было больш за 20 год таму. Я яшчэ такую штуку пра вас даведаўся. Вы былі адным з тых, хто распачынаў такую цікавую з'яву у нас у Беларусі, як фэст экскурсаводаў. Памятаеце, як это, в прынцыпе, як эта ідэя ўзнікла? Гэта ідэя ўзнікла у 2009 годзе, таму што менавіта тады быў першы фэст экскурсаводаў. Я удзельнічаў у першым 2009 года фэсце і ў другім, у 2010.
Вось гэта была ідэя, ну, даволі яшчэ тады незразумелая, таму што вось зараз, як ужо больш за 10 год прайшло, ужо прынамсі маючы досвед таго, як гэта адбывалася там не толькі ў мінулым, пазамінулым, вось гэтым годзе не было, на жаль, з-за каронавіруса, але ўжо зараз можна уяўляць, што гэта такое, што гэта, як гэта выглядае ўвогуле. Вось, а тады гэта было нічога не зразумела. Ну, вядома было, што ёсць такое міжнароднае свята, як дзень помнікаў гістарычных мясцінаў, якія праводзяцца ў розных краінах па-рознаму. У нас в Беларусі яшчэ такога не было да 2009 года, і таму вось мой знаёмы Павел Каралёў, ён зараз з'яўляецца супрацоўнікам музея Янкі Купалы тут у нас у Менску. У яго ўзнікла такая ідэя, ну, можа не толькі ў яго, я загадзя прашу прабачэння ў тых асобаў, каго я не ведаю, але вось наколькі я ведаю пасыл, вось гэта замаўленне экскурсій, вось менавіта размова з тымі, хто будзе іх праводзіць, яна ад яго зыходзіла, ён неяк тэлефануе вось мне і майму бацьку, ён у мяне таксама экскурсавод, я, можа сказаць, па яго сцяжыне пайшоў, можа гэта ўсё распавяданне, ўсе гэтыя вобразы ў мяне ад яго, таму што з маёй маці яны на экскурсіі пазнаёміліся. Вось, таму так, гэта ўсё. І вось ён кажа: Ян, вось як ты глядзіш на то, і твой бацька, калі вы правядзеце экскурсію для няпэўнай колькасці людзей вось па такім-то маршруце. Вось час ён не вызначаны, будзеце самі глядзець, наколькі там гэта людзям цікава, не цікава. Я тады праводзіў па вуліцы Карла Маркса, сучасная Менская, былой падгорнай экскурсію, потым праводзіў па Лошыцкай сядзібе, па Лошыцкім парку. Мой отец праводзіў па Ракаўскай вуліцы Туменску. Вось, ну і неяк для нас гэта не было чымсьці такім незвычайным, таму што гэта была, здавалася, што нічога такога адметнага не павінна быць, але калі, напрыклад, ну, чакаеш, ну, колькі там прыйдзе чалавек, ну, можа, некалькі, там, можа, 10, можа, 15, ну, максімум, як мы вось думаем, ну, аўтобус. Там турыстычны, там, ну, да 50 чалавек, а калі прыйшло больш за сотні чалавек. Вот так, нават такія экскурсіі бываюць. Гэта мы тады даведаліся, што апынулася ў інтэрнэце былі абвесткі, мы на гэта увагу не звярталі. І ў кожным раёне для нас нечаканасць было, што толькі народу прыйшло. Вось, потым мы даведаліся, што і іншыя нашы калегі-экскурсаводы былі, каб паслухаць, а што гэта такое. Можа, ім прапаноўвалі, яны адмовіліся. Вось, таму што гэта ўсё добраахвотнае. Экскурсіі... А, дарэчы, вот якраз падышлі к этому моманту. Магчыма, это кому-то падасца дзіўным, але не все ж ведаюць, што такое фэст экскурсаводаў. Вот калі коротко, для тых, хто паняцця не мае, што это такое. Што это такое? Фэст экскурсаводаў гэта мажлівасць у чалавеку, які жыве у нейкім пэўнай, умоўна скажам, кропцы, нечакана для сябе даведацца аб гісторыі гэтай кропцы, вось якой жыве, ну, гэтага рэгіёна, гэтай вуліцы, гэта, можа, завулку, можа, гэтага невялічкага мястэчка, ад чалавека, які мае ў гэтым досвед, які мае веды прафесійныя, вось, ад прафесійнай ці краязнаўцы, ці экскурсавода, ці гісторыка, ці даследчыка. Вось, не плацячы ніякіх грошай, проста прыйсці за так. І даведацца штосьці цікавае аб сваім месцы, дзе ён жыве, ну, аб сваёй вуліцы, аб сваім вось раёне, тое, што ён можа нават і не ўяўляў, што такое можа быць. Ён можа казаць: я тут, напрыклад, мы кватэру атрымалі толькі вось пераехалі там 20-30 год таму, ну і лічылі, ну, што тут такога можа быць, калі штосьці трэба некуды выязджаць. Вось, а тут раптам мы столькі даведаліся пра, здавалася б, звычайнае месца, дзе мы жывем, вось, штодня куды прыходзім, праязджаем. Вось, это фэст экскурсаводаў, мажлівасць даведацца, здзейсняючы вандроўку пешаходную звычайна. Таму што зараз ужо там і на лесапедах, там ужо зараз які ўжо... Ну, развіваецца ўсё, што-то зразумела. І ён праводзіцца, трэба адзначыць, в адзін і той же час кожны год. В адзін і той же час
кожны год. Ну, можа не зусім, таму што гэта дата, яна можа выпадаць на нейкі працоўны дзень. І пераносіцца, щоб був выходны. Не, але фэст экскурсаводаў, ён намагаюцца яго неяк далучыць да выходных. До суботы, до недели. Так, умовно, так. Угу, зразумела. І это проводится звычайно ў красавіке месяца. Сачыце за абвесткамі. Я таксама, по-моему, в минулом году первый раз попал на одно из таких мероприемств. Было просто дико цікаво. И я бы сказал, нечакано. Хотя я апошнія гады шмат куды езжу, и для меня мало чего бывает, ну, зусім нечаканага. Так, зараз гэта вельмі цікава, таму што першыя фэсты, на якіх вось я працаваў, гэта яшчэ было невядома, што гэта такое. Самы пачатак. Самы пачатак, яшчэ, ну, з рэгіёнаў, можа, толькі цяперашнія абласныя цэнтры былі задзейнічаны, а зараз гэта сетка фэставая, яна ўсю Беларусь пакрывае, вось. Я ў тым годзе, напрыклад, са здзіўленнем знайшоўшы не одна, несколько экскурсій, нават по моему району Ганцевиче проводилось, не только по городу, а еще было пару поселок. У нас, например, есть одного с наших, забыл, то ли Колоса, то ли Купалы, сором мне, музей, такая станция Люсина. Ну, это цікавые штуки, конечно, экскурсии. А экскурсоводом, например, стать может. Вот я читал, что у нас обовязковая адукация, чтобы была. Или вот, например, я мог бы стать экскурсоводом? Зараз я не зусім ведаю, якія зараз патрабаванні по дзеючаму заканадаўству у тых шукальнікаў, якія хочуць зрабіцца экскурсаводамі. Калі я вучыўся, это трэба гледачам нашым адзначыць, што гэта адукацыя атрымліваецца. Вось я адукацыю атрымліваў у Беларускім дзяржаўным універсітэце на геафаку. Вось. І тады трэба было, каб у чалавека была вышэйшая адукацыя. І вось на базе вышэйшай адукацыю былі падрыхтоўчыя курсы, ўжо калі чалавек мог, потым здаўшы іспыты, праводзіцца такой дзейнасцю займацца, якой з'яўляецца экскурсійная. Вось зараз я не ведаю. Можа, дастаткова нейкай сярэдняй адукацыі, каб распачаць вось менавіта навучанне на экскурсавода. Я зараз не ведаю, але тады вось была неабходна, это 15 гадоў таму была вышэйшая адукацыя. Патрэбна, неабходна, вось, і заняткі былі вельмі цікавыя, яны былі разнастайныя. Чамусьці звычайна, вось самае такое распаўсюджанае пытанне, якое асабістага кшталту ад экскурсантаў, это не залежыць ад таго, якая група, там, ці наша, менская, ці адкульсьці з іншага рэгіёна. Пытаюць: вы гісторык? І вось я тады з прыемнасцю магу казаць: не, я не гісторык. Вот тут я крыху вас перебью, скажу про это все свое меркаванне. По секрету кажучы, правілы конкретно такія. І калі, дзякуючы таму, што зараз робіцца, не зменіцца гэты парадак, то ён і застанецца надалей. Так, зараз патрэбна вышэйшая адукацыя. Я, напрыклад, при всем великом жадании экскурсоводом быть не могу. Але человек про свои месцины ведать, уметь это донести другим людям, может абсолютно без вышэйшай адукации. Это не гарантия ничего вышэйшая адукация. Да, это корыстно, это приемно, але это не меняя мозг человеку. Ці я не прав, по-вашаму? Так, абсалютна згодны, і нават не трэба быць гісторыкам, таму што чамусьці многія лічаць, што у нас у Беларусі большасць экскурсій, я так лічу, звязана ўсё ж такі з мінулым. Это не абавязкова звязана з нейкімі гістарычнымі здабыткамі, помнікамі архітэктуры, а ўвогуле з тым, што адбылося, нават адбылося не так даўно. Створана была там нейкая аграсядзіба, штосьці такое, але гэта ўсё ў мінулым, і зараз мы распавядаем вось пра тое, што адбылося ў нашым часе. Вось, прашу прабачэння, гісторыкам быць не трэба, таму што нават калі мы вучыліся, гісторыя у нас не была асноўным прадметам. У нас была
тэатральнае мастацтва. Вось калі Экскурсаводам. Была дысцыпліна тэатральнае мастацтва, калі акторка купалаўскага тэатра да нас прыходзіла на экскурсію ўвечары, таму што мы збіраліся кожны там з слухачоў пасля сваіх працаў, я з Мін'юста бег. Вось, таму што я ўжо тады мне трэба было нешта шукаць, не тое, што вось я зволіўся і ўсё вось Усё было прадумана, ўсё было загадзя прадумана, усе крокі пэўныя рабіліся, каб потым зайсці не проста абы куды, а ў нейкую сферу, ну і там уже неяк будаваць вось далей адносіны там з турыстычнымі фірмамі, з экскурсантамі. Вось былі псіхалогія, ну это абавязкова. Псіхалогія адносін паміж людзьмі. Таму што таксама, вось чаму я кажу, што ключавы момант гэта не абавязкова гісторыя, таму што гісторык можа пра штосьці распавядаць, можа вельмі шмат інфармацыі, можа, але чалавек, вось я быў на экскурсіях, якія праводзілі прафесійныя гісторыкі, людзі з адукацыі, нават з навуковай ступенню, так праз 15 хвілін глядзіш, ужо там нехта патаемна пазіхаць пачаў, нехта там уже тэлефон дастае, там глядзіць нешта там кажа, што там у нас далей пытаецца, вось. То есть трэба трымаць. Так, а это і псіхалогія взаемаадносін з людзьмі, і акторскае майстэрства. У нас былі на занятках такія практычныя моманты, калі, напрыклад, настаўніца, актрыса казала, хтосьці з аўдыторыі выходзіў да дошцы, яна казала, вось зрабіце так, каб прыцягнуць увагу аўдыторыі. Казала аўдыторыя, вы размаўляйце там, пра што вы, вось, і увагу аўдыторыі прыцягніце. Якія хочаце здольнасці вы выконуеце? Хоць танчыце, хоць спявайце, хоць нейкія там громкія гукі, але... Щоб трымаць увагу. Так, але заданне для вас будзе выканана, калі кожны з аўдыторыі слухачоў будзе на вас глядзець і слухаць, што вы кажаце. Абсолютно правильно сказано, цалкам згоден. Тому что, калі чалавек умее трымаць под контролем, так можна сказаць, под контролем то, як людзі уважліва слухаюць, ім цікава, это само собой самое то. Я вот слухаю и думаю, вы так файно говорите по-беларуску, ведете экскурсии, в Мін'юсце працавалі. А як это сочеталось с беларускай мовой? Вы ведете экскурсии по-беларуску? У цяперашні час, можна сказаць, на вялікі жаль, не. Вось, таму што з цягам часу, вось я, напрыклад, узгадваю сваё дзяцінства, калі людзі вельмі добра разумелі мову, нават яе не вывучаючы. Я, напрыклад, прыязджаў у вёску, я адразу пераходзіў на беларускую мову у размовах з бабулямі, з дзядулямі, таму што для мяне было гэта нешта такое натуральнае, як з малаком маці упітанае, што я не ведаю, як это штосьці, беларускую мову можна вывучаць. Калі, напрыклад, прыязджалі ў Беларусь людзі аднекуль з іншых кропак, нават тыя, хто тут нарадзіўся, але доўгі час не быў, ім было ўжо цяжка. Яны нейкія толькі словы маглі прыгадаць. Потым мне пачаў я заўважаць, што экскурсанты, яны, цяперашнія экскурсанты, я не кажу там пра людзей сталага веку, для якіх можа натуральна беларуская мова, яна родная ўспрымаецца, але нават яны ўжо доўгі час на ёй не размаўляючы, ўжо я бачу яны цяжкасці ў іх, цяжкасці з успрыняццём інфармацыі. Я так размаўляў са сваімі калегамі. Натуральна, калі, напрыклад, бачна, што добрае стаўленне да мовы, што ніякіх праблемаў з тлумачэнняў няма, таму што, як гэта бачыш, што чалавек напружаны, ён з беларускай мовы, я з такім сутыкаўся, перакладае, калі ў яго стомленасць пачынаецца, ён ужо ўсё можа ўжо быць, як слухач, згублены.
Вось. Але няма розніцы ў плане складанасці. Вось. На беларускай мове правадзіць мне менавіта комфортна, таму што ўсё ж такі мы жывем у Беларусі, беларуская мова гэта наша мова. І нават калі прыязджаюць нейкія замежнікі, і нават калі праводзіш экскурсію з дапамогай перакладчыка, калі нейкія пытанні ёсць, а вось скажыце што-небудзь на беларускай мове, ці вось каб мы саму мелодыку пачулі, гэта яны ўсе наведвальнікі адзначаюць, што беларуская мова прыгожая. І па гучанню, і па гукаспалучэнню. Ну, я вам скажу такую штуку. Тут я, конечно, только со своим досвидом, и он в разы меньше могу говорить. Но вот я вельми великий аматор рыцарских фестов. И один из лепших, ну не могу я не прорекламовать крыху человека, один из лепших відоўцаў, яких я бачыў, это Юрий Устинович. И он все абсолютно свои фесты веде по-беларуску. И я не бачыў в куче народу ни разу ставлення, натянуто, ці што. Это абсолютно натурально успрымалось. Наконт фестаў, наконт анімацый гістарычных я згодзін. Вось, напрыклад, вось, праз колькі дзён я павязу таксама групу вось, у парк гістарычнай рэканструкцыі Сула. Так, і вось там будзе таксама нейкая, я не ведаю, можа я бачу гэта, можа не бачу гэта, вось то, што там будзе здзейсняцца таксама фэст, рыцарскі, не рыцарскі, таму што там кожны... Ну там часта і проста экскурсіі бываюць. Адна справа, калі кудысьці прывозіш людзей і яны нешта глядзяць. Тое, што першапачаткова, ну, так бы мовіць, закладзена ў то, што гэта будзе на беларускай мове праводзіцца, што вось гэта будзе ў пэўнай стылістыцы праводзіцца, і тыя, хто гэта здзейсняе, яны ў гэтым сваім вось ролях, яны ўжыты, яны гэта праводзяць на беларускай мове ў незалежнасці ад таго, якая група перад імі. Вось, калі, напрыклад, з групай працуеш 10 гадзінаў, там, бывае, што 1, 2 дні, 3 дні, ужо глядзіш, таму што з розных абставінах з імі, не толькі ўсё датычыцца аповеда, гэта датычыцца і сустрэчы групы, это расселенне, ўсё. Это больш складаны працэс. Это больш складаны, это ўсе дакументы, это таксама... А, дарэчы, дакументацыю не вядзеце па-беларуску? Дакументацыю па-беларуску я не вяду, таму што я дакументы, формы, якія вось, што я запаўняю, гэта дэкларацыі падатковыя, а там в асноўным лічбы. Лічбы это так. Вось. І тыя пакеты дакументаў, з якімі я працую, іх ужо мне прадстаўляе фірма, якая мае сваіх юрыстаў, бухгалтераў, там ужо і ўсё выпрацавана. Я вось нідзе не бачыў ні адной калонцы, каб штосьці было напісана па-беларуску. Я лічу, гэта звязана ў тым, што гэта ўсе бланкі, якія звязаны з дакументацыяй, усе назовы, якія ў калонках, гэта ўсё зацвярджаецца дзяржаўнымі установамі. Я не ведаю, тыпавыя яны ці не тыпавыя. І вось у гэтых формах, якія дзяржавы ўстаноўлены, там вось гэтыя ўсе шапкі, яны ўсе не на беларускай мове. Калі, напрыклад, штосьці запаўняеш нейкую анкету, дзе упісваеш там сваё прозвішча, імя на беларускай мове і адрес, і ўсё. Вось. А як вы прыйшлі да беларускай мовы, в прынцыпе? Насколько вы давно ее користаетесь? И, ну, хотя это почекаем. Вот як вы до ее пришли? Не ведаю, натуральным чынам. Таму што, калі, напрыклад, я не памятаю, ці быў гэта другі ці трэці клас у школе, тады вось ці з другого, ці з трэцяга класа быў прадмет беларуская мова. Я не ведаю, з якога ён зараз класа. Можа, з першага, можа, там з некага, можа, увогуле, ёсць, дзе няма увогуле, я не ведаю. Але вось я так, вось калі, вось я памятаю першы вось момант, як настаўніца беларускай мове, я не памятаю, это другі ці трэці клас, пачала размаўляць,
ось з навучэнцамі, са шкалярамі тады. Яна ж не ведала, хто там размаўляе на беларускай мове, хто не размаўляе, яна на беларускай мове выкладае, таму яна і размаўляе на беларускай мове. У мяне не было ніякіх праблемаў адказваць ёй на беларускай мове. У мяне не было праблемы, калі я падняў руку, мяне выклікалі, я выйшаў да дошцы, цалкам усё весці на беларускай мове без усялякіх там складанасцяў. Потым мяне вельмі ўцешыла, калі я вучыўся у беларускім гуманітарным ліцэі. Была такая установа, калісьці створана ў пачатку 90-х гадоў, беларускі, яна тады звала гуманітарна-адукацыйна-культурны цэнтр. Цяпер, наколькі я ведаю, яна забаронена. Яна забаронена, яна пэўны момант была ў выгнанні, не ў Беларусі. Калі я туды прыйшоў, мяне здзівіла, што не толькі літаратуру ці гісторыю можна спасцігаць і выкладаць на беларускай мове, а іншыя, і біялогію, і фізіку, і матэматыку, падручнікі ўсе былі на беларускай мове. У нас былі адмысловыя выкладчыкі, Лявон Баршэўскі, гаспадар Трусаў, археалогію выкладаў, і нумізматыка былі. Такая была суполка, супольнасць, якая ўсё па-беларуску, усюды ўсё па-беларуску, падручнікі на беларускай мове, паміж сабой размовы на беларускай мове, з настаўнікамі размовы на беларускай мове. І матэматыка, напрыклад. І матэматыка на беларускай, і хімія, і фізіка на беларускай мове, і біялогія на беларускай мове. Это да таго, як адзін чалавек у нас любіць сказаць, што на беларускай мове нельга выказаць нічога складанага. Можна выказаць. Як вы наогул да такого выказвання? Я цалкам з гэтым не згодзін. І я менавіта ў беларускім гуманітарным ліцэі я пераканаўся, што гэта так. Нават я пераканаўся, што пераклады сусветна вядомых пісьменнікаў, паэтаў, Байрона, іншых з арыгінальнай ангельскай мовы на беларускую могуць быць больш лепшымі, чым пераклады на расійскую мову. Я на пэўных прыкладах сутыкаўся з гэтым, калі арыгінал быў на ангельскай мове, потым быў пераклад на расійскую, пераклад на беларускую, і Фауста на беларускай мове мы чыталі. Я філасофію вучыў, там штосьці, здаецца, бачу ўсё яскрава, а ў галаве, калі прыкіну, ды хоць чытаў я процьму кніг, а глузду не набраўся з іх. Магістр я доктара, між тым, гібею ў склепе цёмным і пустым, і колькі год наўпрост наўскос ваджу людзей даверлівых за нос. Фауст, Гёте на беларускай мове, ўсё. І пры Гамлета пытанне быць альбо не быць, што лепей, што разумней, альбо цярпець удары каменні, стрэлы яраснага лёсу, альбо ўзброіцца на мора крыўд і знішчыць іх змаганнем. Без пытання он называется. А тут еще такая штука, это, скажем, мой особистый досвід. Что скажете наконт этого вы? Я поглядел, что фактично белорусская мова, это ее загнали в такое болото, якое зараз, але по сутнасці это універсальная мова нашего рэгіёна. Я в сваім жыцці умудраўся аб'ехаць даволі немалую частку Украіны, сутыкаўся з палякамі, адзін раз сутыкнуўся нават з чэхам. І дзіўна, мы на сваіх мовах адзін аднаго разумелі. Что вы по этому скажете? Я скажу, что такія сюрпрызы здараюцца. Напрыклад, калі лічыш, што размаўляю па-беларуску, цябе разумеюць, а цябе не разумеюць. І, напрыклад, калі лічыш, што цябе не разумеюць, а цябе разумеюць. Напрыклад, была экскурсія, была група расійская ў Заслаўі. І там прыгадвалася паэма Якуба Коласа «Святы Ян». Арганісты пан Сарнецкі убіраць пачаў касцёл. Сёння свята, фэст важнецкі, у ксёндза будзе стол. Распавядаеш, а потым, ой, а мы нічога не зразумелі. І потым так пракручваеш так, свята, фэст,
Важнецкі, арганісты. А што вы не зразумелі, А да? што вы не зразумелі? А вось, а на якой гэта вы мове кажуць? Я кажу, на беларускай літаратурнай. А мы думалі, што гэта не так, што у вас такая мова, як у нас, ну мы чамусьці вас не зразумелі. А это кто часцей? По-моему, это расейцы часцей так рэагуюць, не? Ну так, таму што яны лічаць, што беларуская мова гэта ж такая мова, як у іх. Я тут прынамсі нікога не хачу не абражваць, я просто са свайго досведу выказваюся, просто такая ж як іхняя, просто некаторыя літары, там гукі, там вось г, гэта г, вось штосьці такое. А так суцэльна ўсё аднолькавае. Вось, таму яны, калі пачынаеш вось штосьці на беларускай мове вось дэкламаваць, і бывае, што ой, а мы не зразумелі нічога. Ну гэта не то, што я хочу неяк подлавіць. Не, справа не ў гэтым, это просто факт. Это жыццёвы факт. Так, это жыццёвы факт. У мяне сябар, я ўжо вельмі даўно не быў в Украіне, а вось але мой сябар, ён неяк на адпачынак ездзіў на поўдзень Украіны. Ну, Украіна вельмі розная, там па-рознаму. На поўдні ён быў, на поўдні. Вось менавіта ў той частцы, дзе я ўжо дакладна не памятаю, дзе мора ёсць, дзе можна. Ну, Адэса, напрыклад. Ну так. Вось, ну не ў Адэсе ён быў, ён нейкім такім тыбульцам ездзілі. Так, вось. І вось ён казаў, ён прынцыпова размаўляў на беларускай мове, ніякіх праблем у складанасці не было, думалі, што ён той жа украінец, але прыехаў з нейкага рэгіёна. На поўдні, але з нейкага там рэгіёна прыехаў і размаўляе вось на такім ужо амаль знікаючым дыялекце, на якім вось я ж ужо амаль нічога. Ну зараз вы мяне крыху здзівілі, таму што я пазамінулы год вельмі шмат катаўся па Ўкраіне, але я быў заходняя, цэнтральная і, скажем так, паўночная частка усходняй Украіны, Палтаўшчына. Там не было, я таксама гаварыў чыста па-беларуску ўсюды, і праблем не было, можна сказаць, абсалютна ніякіх. Але я чуў, што поўдзень Украіны цалкам срусіфікаваны. А вы зараз паказваеце, што абсалютна ніякіх праблем нават там. Ну вот это для мяне так знаёмы казаў, ён казаў, мы на самоходзе ехалі праз усю Украіну на поўдзень, на мора, ён кажа, там спыняліся, я ўсюды размаўляў, ну вось на беларускай мове. То есть, оказывается, в той краіне ты будешь, калі ты ведаеш беларускую мову, як у себе дома. Па сутнасці так. Так. У Польшы вось шмат, усю Польшу аб'ехаў за, можа, гадоў 20. Там ўсё ж такі цяжэй разумеюць. Мы лепей разумеем польскую мову, чым палякі разумеюць беларускую мову. Ім прасцей, асабліва людзям старэйшае пакаленне, прасцей зразумець можа нават расійскую мову, можа нават, чым беларускую. Тым палякам, якія там яшчэ былі у гэтым шляху салідарнасці, 80-е, 70-е, 60-е гады. Тое пакаленне, якое радзілася адразу пасля вайны, і яны беларускую мову ім цяжка ўспрымаць адразу. Можа, калі б яны нейкі час паслухалі, можа, вось як, напрыклад, не чэшскую мову, калі я чытаю кніжку, дзе чэшскі тэкст, у мяне ў галаве пераклад ідзе, у мяне ніякай складанасці няма зразумець чэшскую мову. А калі чалавек, вось, напрыклад, я ў Прагі быў, я экскурсію вазіў, Прага, Карловы Вары, там розныя замкі, мясціны, калі я чую чэшскую мову, мне увогуле не разумею. Хаця калі б гэты чалавек мне, умоўна кажучы, літарамі бы запісаў асадкай ці на паперы, я, можа, прачытаўшы так паступова, так вось па складах, я, можа бы, і зразумеў. Ну, я вам скажу, не ведаю, звярталі вы на это увагу ці не звярталі. Яшчэ ад того, насколькі хутка чалавек гаворыць, таксама залежыць. Я, напрыклад, ніколі не забуду, калі я самы першы раз паехаў далёка, не блізка, у нас є такі Удрыцк, куды ездзяць за пакупкамі. Это сяло фактычна сразу за мяжой. Першы раз у Роўна і слухаў абвесткі, прабачце, сябры, то, што є. Першы раз на вакзале слухаў абвесткі, і я асобныя словы толькі разумеў. А з украінцамі тады праблем не было. І это толькі практыка. Паступова, калі ты часта чуеш, я, напрыклад, люблю ролікі глядзець, чыста абавязкова па-украінску. Па-першае, цікава, па-другое, щоб была практыка. Ніякай абсалютна розніцы, як хутка чалавек, як гаворыць, з якім акцэнтам, з якой мясціны.
Это все напрацоўваецца вельмі хутка. Я думаю, тоже было бы і там. Чэхія, Польша, каб... Можа. Але вось у экскурсаводскай сферы зараз правядзенне экскурсіі на беларускай мове гэта на вялікі жаль праблема. Праблема, таму што калі, напрыклад, мне былі такія неаднойчы выпадкі, калі тэлефануюць, кажуць: Ян, вот трэба правесці на беларускай мове. Мы тэлефанавалі таму-то, яны адмысловыя, вось па гэтай частцы, яны ўсё, але вось на беларускай мове яны не могуць правесці. Бачце, это праблема. І так як нам трэба час падходзіць сканчваць першую частку, задам одно апошняе пытанне. А ў наступнай частцы мы паговорым канкрэтна пра Яна як пра мастака, што і як і да чаго. Апошняе пытанне в этой частцы. Як вы адносіцеся да тых пратэстаў, што зараз у нас маюць месца быць у Беларусі, і як лічыце, это прывядзе да чаго-то? Калі можна, не вельмі доўга. Я лічу, што кожны чалавек мае права сваё меркаванне выказваць. Я бачу, што гэта працэсы цалкам мірныя, што людзі такім чынам выказваюць свой пункт гледжання. Это апазіцыя і ці хто-то другі? Таму што украінцы, напрыклад, вельмі часта лічаць, што это апазіцыя бунтуе супраць Лукашэнкі. Так вот, хто бунт зараз выходзіць? Я лічу, што бунту ніякага няма. Пратэсты. Я не то слова падабраў. Вось я лічу, што гэта плён прынясе, што гэта пратэсты, я б не назваў гэта пратэстамі, таму што пратэсты гэта штосьці, што з нейкім такім не зусім добрым кантэкстам. Пратэст. Мы проста к этому звыклі, это не так. Я лічу, што гэта не пратэст, гэта фарміраванне, стварэнне новой беларускай нацыі ва ўсіх самых станоўчых выпадках. Это можна вось у гэтым пераканацца, это не тое, што просто пачуўшы, што корэспандэнты сродку масавай інфармацыі інтэрв'ю бяруць на вуліцах Менска, тых, хто ідзе з чорным белым сцягам, як яны грамотна кажуць, як яны это просто прыемна. У такой колькасці. Я памятаю пачатак 90-х гадоў. Менш было? Было менш. Менш, чым зараз? Нават тады? Было менш. Тое, што было пачатку 90-х, яно адрозніваецца трохі. А чым, калі коротка? Адрозніваецца тым, што тады выходзіла пэўная супольнасць людзей. А зараз? Літаратары, мастакі. А зараз гэта людзі зусім іншых, розных прафесіяў. То есть можна, калі коротка сказаць, што это тым, хто лічыць, што это апазіцыя, это выходзіць зараз не апазіцыя. Это народ супраць існай сістэмы. Так? Згоден. Коротка і зразумела. Што ж... Якая за 26 гадоў цалкам паказала сябе, на вялікі жаль, што яна не вядзе к развіццю дзяржавы, як таковой, вядзе к занепаду. Што ж, на гэтым, я так разумею, першую частку мы скончым. Дзякуй за ўвагу. Калі вам хочацца даведаць пра мастацкую частку жыцця Яна Мельніцкага, глядзіце другую частку. А пакуль ставьте падабайкі, пишите комменты и подписывайтесь на мой канал. В наш час это не просто формальность какая-то, это фактично зброя в информационной войне, в информационном змаганні за нашу Беларусь. Тому кожны, хто поставил падабайку, написал коммент, расшарыў это видео, той уже зрабіў некую справу для того, чтобы наше грамадства развивалось, жило и лепшало. До побачення, дорогенькие.